Всіх вітаю з берегов заходняй Березіны і Іслачы. Знаходжусь я паміж імі. Каля мяне там недзе яны сустракаюцца. Сёння я там пахадзіў, паздымаў, нават рыбу злавіў. Зноў жа нечаканую для мяне. Каго, а гэта гаспадара я убачыць нават не спадзяваўся. Але заўжды марыў злавіць. Але не на спіну, а на наху. Ось, ну гэта вы самі ўсё убачыце. І вось я ўжо на заходняй Березіне. Так. Пытанне, ці атрымаецца тут з берага палавіць? Не атрымаецца, на жаль. Так, знайшоў месца, дзе можна стаць і палавіць на зліянні Іслачы і Березіны. Або Бярэзіны, не ведаю. Напэўна, Бярэзіны. Так, тут такі добры вір. Мабыць, там акуні. Павінен жа тут быць шчупак, акрамя гэтых усіх чырвонакніжных звяроў. Спрабуем. Березіна. Пакідаў розумную гуму. Ніхто не адгукнуўся. Зараз выгульваю воблеры. З тым жа поспехам. Нікога няма. В думках пайсці зноў на Іслач, вышэй таго моста. Мабыць, там атрымаецца знайсці падыходы да вады. Тут на ўпадзенні нічога не бярэ. Нават ні аднаго кантакта з рыбай не было. Але тут вельмі вялікая ямка для гэтых мясцін. Ну яшчэ на мікраджэк тут паспрабую. Вось тут крыху палавіць. Мабыць, нехта адгукнецца. Пакінутая альтанка. Все спарахнела. Напэўна, некалі тут было даволі утульна. Прыгожае, цікавае месца, але не бярэ. Тут зараз у іншае. Пратрымліваюсь такі пошуку актыўнай рыбы. Можна, конечно, і паўгаворваць, але нешта не атрымліваецца. Толькі сабраўся сыходзіць
зрабіў некалькі здымкаў моста, чую, нехта плешчыцца. І на супрацьлеглым беразе стаіць рыба. Нават адзін дзяўбун быў. Але больш нічога такога. Ёсць, ёсць! Нешта добрае. Только не сиди, калі ласка, не сиди. Кто ты там такая? А, не зажал фрикцион. Ну что, Харус, холера! Ох, ось такі ось прыгажун з таким ветразем. Ну і все. Цікаво, в гэтай рэчкі ёсць рыба, якая не знаходится ў чырвонай кнізе. Я б подумал, что нейкі галавень тут. Цештынь, цеше, что нешта подобное. Ясь, не ведаю, платва цягнул. Але не, Харус. І не малы такі, ну як, не разбіраюсь у гэтай рыбе. Цудоўна. Калі самі пажадаеце лавіць на гэтай рэчцы, улічвайце, што ўзровень вады даволі высокі. Плынь магутная, не заўжды і не паўсюль можна падысці. Таму што рэчка пачала выходзіць з берагоў. Дарэчы, як і сама Іслач, але там крыху прасцей. Нават лавіў я, у мяне атрымалось падысці да зліцця гэтых двух рэчак. Там ёсць неблагая ямка, але ну, безвынікова, на жаль. На жаль, безвынікова. Нават ні аднаго дзяўбуна там не атрымалось убачыць. Вось такія справы. Ну, а маё падарожжа скончылася. На гэтым я з вами развітваюсь і, як заўжды, дзякуй, што глядзелі. Да сустрэчы.